16 ліпеня 69 года з мыса Канаверал у Флорыдзе стартуе місія Аполлон-11, што мусіць высадзіць першага чалавека на месяц. 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. Але ў той жа момант праз 1500 кіламетраў ідзе сапраўдная вайна, што пачалася праз футбол. Аднак увесь свет цікуе за кожным уздыхам Ніла Армстронга і яго вялізным крокам для чалавецтва. І ніхто не зважае на трагедыю ўсяго людства праз гульню мільёнаў. Напішыце ў каментарах, ці ведалі вы пра гэтую футбольную вайну. І пастаўце падабайку. 20 падабаек, і я зраблю відэа пра сапраўдную бойку на полі з удзелам футбалістаў перад грамадзянскай вайной у Еўропе. У 60-х Сальвадор імкліва рушыць наперад. Квітнее эканоміка, краіна зарабляе шалёныя грошы на экспарце кавы. Аднак усё кантралюе групоўка алігархаў з 14 сем'яў. Краіна экспартуе садавіну і каву па ўсяму свету, на што і жыве. Але мае ляснуты падзел зямлі, бо 5% ферм займаюць 70% зямлі. Сальвадор быў самай маленькай, але і найбольш густанаселенай краінай свайго рэгіёну. Праз тое, амаль 20% насельніцтва, каля 300 тысяч чалавек, нелегальна эмігравала ў суседні Гондурас. У суседзяў усё было наадварот. Эканоміка ледзьве ліпела, насельніцтва не павялічвалася, але і не было праблем з зямлёй. Таму сальвадорскія мігранты пераходзілі мяжу ды незаконна захоплівалі зямлю ў Гондурасе. Селіліся там, пачыналі працаваць, у асноўным выраблялі лідскія кеды. Мясцовыя прымалі сальвадорскіх мігрантаў, бо ў краіне было ўдосталь сваіх праблем. Каб пазбегнуць недавольстваў унутры Гондураса, урад генерала Асвальда Лопеса Арельяна абвінаваціў у заняпадзе краіны мігрантаў Сальвадора. Была распачата антыміграцыйная кампанія ў СМІ, скасавана міграцыйная ўгода з Сальвадорам, пачалі адбіраць землі ў сальвадорцаў і стварылі нават узброеныя атрады для барацьбы з самазахопнікамі зямлі. А няго ж, створаныя ўмовы былі больш падобнымі на ваду, што лінулі ў разагрэты алей. На мігрантаў Сальвадора пачалі нападаць, збіваць, выкрадаць і нават пазбаўляць жыцця. За паўгады да 60 тысяч сальвадорцаў вярнуліся на радзіму, а іх прэзідэнт Фідель Санчес Эрнандес пагражаў, што ўсе землі, якія належаць сальвадорцам у Гондурасе, неўзабаве стануць часткай іх краіны. Тое магло павялічыць Сальвадор у 1,5 разы. Бутэльку з вадой паднеслі да патэльні з алеем. Да 67-го года прынятыя пастановы былі амаль цалкам выкананыя, і незаконна захопленыя землі былі размеркаваны паміж вяскоўцаў Гондураса. А вось тут і з'яўляецца ў гісторыі футбол. Зборныя Гондураса і Сальвадора мусілі сустрэцца ў кваліфікацыі да чэмпіянату свету 70-го года ў Мексіцы. Яны выйгралі свае падгрупы і сустрэліся ў паўфінале адбору, які праходзіў у фармаце серыі з 3 гульняў, па адной на полі кожнага суперніка і трэці матч на нейтральным полі. Першая сустрэча мусіла адбыцца 8 чэрвеня 69-го у Гондурасе, калі ў Флорыдзе ўжо ішла поўным ходам падрыхтоўка да запуску чалавецтва на месяц. У ноч перад матчам гатэль з гульцамі Сальвадора быў акружаны фанатамі гаспадароў. Падбухтораныя антымігранцкімі настроямі, фанаты да раніцы крычалі песні, палілі факелы, закідвалі будынак камянямі. Гульцы гасцёў не спалі бадай усю ноч. На наступны дзень за матчам назірала ўсё найвышэйшае чынавенства абедзвюх краін. Кепская гульня абодвух супернікаў наўрад ці ўзрадавала гледачоў, аднак гаспадары ўсё ж выйгралі, бо ў самым канцы гульні нападнік Леонард Міве забіў і прынёс перамогу Гондурасу. Апантанасць з абодвух бакоў была настолькі неймавернай, што 18-гадовая дзяўчынка Сальвадора Эмілія Баланьяс застрэлілася з пісталета свайго бацькі. Аднак і гэтую трагедыю скарысталі ў бок варажнечы. Наступная раніца і газеты выйшлі з загалоўкамі, што Эмілія не магла цярпець ганьбы сваёй краіны, а на яе пахаванне сабралася ўся сталіца,
разам з чыноўнікамі. Першая ахвяра супрацьстаяння стала сімвалам нянавісці да Гондураса, таму тысячы сальвадорцаў з яе партрэтамі цікавалі на зборную суседзяў ля іх гатэля перад матчам у Сальвадоры. 15 чэрвеня ужо зборная Гондураса прабіралася да стадыёна у атачэнні вайскоўцаў. Фанаты Сальвадора кідалі камяні, мёртвых пацукоў, тухлыя яйкі, заскоквалі з дружкамі і мачэтэ на аўтобус гондурасцаў. Уздоўж дарогі раз'ятраныя сальвадорцы стаялі з партрэтамі мучаніцы Эміліі Баланес. Яны ехалі на стадыён, нібы на вайну. На арэне замест гондураскага сцяга была вывешана брудная ануча. Перад хатнімі фанатамі, калі не сказаць вар'ятамі, гаспадары знішчылі Гондурас яшчэ ў першым тайме. Забілі тройчы за 14 минут. Пасля гульцы Гондураса казалі, што ім пашанціла прайграць, бо ў выпадку перамогі іх бы забілі. Але і прайграўшую зборную Гондураса вязлі ў аэрапорт на БТРах. Сальвадор святкаваў, і вада палілася ў патэльню з алеем. Нацыянальная гвардыя не здолела спыніць бойкі між заўзятарамі, і двое фанатаў загінула. Палілі аўто з нумарамі Гондураса, рабавалі іх крамы ў Сальвадоры. Бойкі цягнуліся всю ноч у Сальвадоры і пачаліся таксама ў Гондурасе з шматлікімі мігрантамі. Паліцыя зафіксавала падпалы, рабаванні і забойствы. Пацярпелі нават два віцэ-консула Сальвадора з дыпламатычнай місіі. Прайграўшы 3-0 і даведаўшыся пра напады на сваіх заўзятараў у Сальвадоры, Гондурас зачыніў мяжу і падаў пратэст супраць выніку гульні. У Сальвадоры ж пачалася дэманстратыўная мабілізацыя рэзервістаў і абвінавачванні ў генацыдзе сваіх мігрантаў у Гондурасе. Праз 12 дзён узаемных пратэстаў і абвінавачванняў адбылася трэцяя запланаваная гульня на нейтральным полі ў сталіцы Мексікі, на стадыёне Ацтэка. Перад ад'ездам Сальвадора іх прэзідэнт асабіста заклікаў галоўнага трэнера бараніць нацыянальныя колеры і паказаць сваю годнасць. Аднак пасля першага тайму у бурапеннай гульні наперадзе быў Гондурас 2-1, але ўжо ў другой палове Сальвадор зраўняў лік, а ўжо ў дадатковы час ввогуле вырваў перамогу і выйшаў у наступны раунд адбору. Нападнік Гондураса Хосе Кардона, што гуляў у Англіі ды Ірландыі, казаў аб жорсткасці, якой нават не бачыў на туманным Альбіёне. Наступнай раніцай прайграўшы Гондурас разарваў дыпламатычныя стасункі з Сальвадорам, які зрабіў тое ж яшчэ раней. Абедзве ваяўнічыя краіны не мелі сучаснай зброі і скуплялі яе па ўсім свеце для свайго войска, пераважна ў Югаславіі і ФРГ. У тым ліку нават у калекцыянераў зброі. Таму ўзбраенне было амаль аднолькавым, як і уніформа і, вядома ж, іспанская мова. Сальвадор пачаў высоўваць войскі да мяжы, а няго ж да вайны яны рыхтаваліся загадзя. Далей некалькі разоў абодва бакі абстрэльвалі самалёты адно аднога ў паветры. Арганізацыя амерыканскіх дзяржаў, што мела ў складзе большасць амерыканскіх краін, на экстраннай сустрэчы вырашыла, што адкладзе любыя ўласныя дзеянні і даручыць суседнім краінам Нікарагуа, Коста-Рыцы і Гватэмале выступіць пасярэднікамі. Аднак сутычкі трывалі далей. Больш чым праз 2 тыдні пасля гульні 14 ліпеня 16 старых сальвадорскіх самалётаў часоў Другой сусветнай атакавалі склад нафтапрадуктаў і вайсковую базу у вялізным Гондурасе. Апошнія адказалі ўжо ўвечары, разбамбіўшы нафтаапрацоўчы завод, нафтавыя аб'екты і вайсковую базу. Так пачалася першая футбольная вайна. Футболісты Гондураса даволі хутка скемілі, што прычына не ў іх паразе, а футбол толькі нагода для краін пачаць ганебную вайну. Сальвадор актыўней быў на зямлі, захопліваючы чужыя тэрыторыі. Былі акупаваны сталіцы двух гондураскіх рэгіёнаў. Адна групоўка прасоўвалася ў квітнеючай даліне Сула, а другая крочыла па пан-амерыканскай шашы у бок сталіцы Гондураса – Тегусігальпы. Сярод тэхнікі былі амерыканскія танкі Стюарт часоў Другой сусветнай і ўласнаруч браніраваныя бульдозеры і цяжкавікі. Тым часам унутры Гондураса ўсіх сальвадорцаў арыштоўвалі і ў горадзе Сан-Педра-Сула трымалі нават на стадыёне. На некаторых напрамках сальвадорцы прасунуліся на 65-70 кіламетраў і занялі агулам 9 населеных пунктаў. У найбуйнейшым Нуэва-Акатепеке
жыло некалькі тысяч чалавек, што збеглі адтуль перад захопам. У занятыя мястэчкі былі прызначаны ваенныя губернатары і ўзняты сцягі Сальвадора. Гондурас паспяхова біў у адказ у паветры. Абодва бакі ваявалі на амерыканскіх самалётах, паршнявых карсарах, героях вайны з Японіяй на Ціхім акіяне. А Сальвадор меў яшчэ і амерыканскія мустангі тых самых часоў. Дарэчы, гэта была апошняя вайна, дзе ваявалі паршнявыя, а не рэактыўныя самалёты. Найбольш паспяховым знішчальнікам стаў гондурасец Фернандо Сота Энрыкес, што збіў 17 ліпеня на сваім карсары 2 сальвадорскіх карсары і 1 мустанг. Сота стаў нацыянальным героем, а яго самалёт дагэтуль стаіць у музеі. Гондурас паралізаваў авіяцыю Сальвадора ударамі па паліўных сховішчах і тым самым запаволіў і наступ на зямлі. Гондурас спрабаваў адбіць захопленыя тэрыторыі, але тое не мела поспеху. Абодва бакі не маглі рушыць далей праз недахоп рыштунку і паліва. Баі цягнуліся 3 дні і скончыліся цалкам толькі 18 ліпеня праз намаганні арганізацыі амерыканскіх дзяржаў. Вайна ішла ўсяго 100 гадзін, хоць часам сутычкі былі і пазней. Кіраўнік Сальвадора абвесціў, што войскі не пакінуць акупаваныя тэрыторыі, пакуль Гондурас не гарантуе бяспеку мігрантаў Сальвадора у сваёй краіне. І казаў, як такое можа быць, што чалавек ходзіць па месяцы, а сальвадорцы не могуць хадзіць па зямлі Гондураса. Было дасягнута перамір'е, якое патрабавала ад Сальвадора вывесці войскі цягам 400 дняў. Аднак Сальвадор пакінуў захопленае толькі пасля пагрозы эканамічных санкцый з боку арганізацыі амерыканскіх краін, але зладзіў парад у гонар сваёй перамогі ў сталіцы. Сальвадор страціў да 700 чалавек, у тым ліку 107 загінулых. 3 самалёты былі знішчаны ў выніку авіяналётаў Гондураса. Той абвесціў пра 165 пацярпелых, у тым ліку 99 загінулых, але, імаверна, страты былі значна большымі. Адзін з святароў у захопленым горадзе казаў, што бачыў да 400 забітых. Розныя крыніцы кажуць пра тысячы пацярпелых і забітых, большасць з якіх мірнае насельніцтва. Восенню Сальвадор перайграў Гаіці ў апошнім раўндзе адбора і трапіў на мундыяль у Мексіцы. На чэмпіянаце свету сіне-белыя прайгралі ўсе 3 гульні ў групе, заступіўшы Бельгіі, Мексіцы і Саюзу з агульным рахункам 0-9. Мірную угоду між суседзямі уклалі толькі праз 10 гадоў. Шкоды падчас вайны нанеслі абодвум бакам на 50 мільёнаў тагачасных даляраў. Абедзве краіны не сталі жыць лепей, беспрацоўе вырасла, уплыў вайскоўцаў павялічыўся, эміграцыя Сальвадора трывала надалей. До 130 тысячаў сальвадорцаў вымушаны былі вярнуцца на айчыну з Гондураса, дзе іх чакала галеча і перанаселенасць. Праз 10 гадоў у краіне пачалася яшчэ і 12-гадовая грамадзянская вайна, калі загінула да 80 тысяч чалавек. Вось так футбол, што мусіў аб'ядноўваць сусвет, падзяліў 2 краіны. На шчасце, футбалісты ўсё ж былі разумнейшымі, і пасля землятрусаў 2001 ў Сальвадоры ветэраны каманд 69-го года гулялі дабрачынныя матчы, каб сабраць грошы для ахвяр землятрусу. Сябры, напішыце ў каментарах, пра якія іншыя супрацьстаянні вы хацелі б пабачыць відэа. Я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце каментар пад гэтым відэа. Ну а пакуль.